Павышэнне прэстыжу рабочых прафесій і прыцягненне моладзі ў вытворчы сектар эканомікі. У Віцебску праходзіць рэгіянальны этап конкурсу прафесійнага майстэрства па кампетэнцыі сталярная справа. Удзел у ім прымаюць не толькі прадстаўнікі Віцебшчыны, а і навучэнцы каледжаў Сапскова. Якія навыкі дэманструюць канкурсанты, даведаўся наш корэспандэнт Сергей Іскол. Стамеска, отвертка и пила для Станислава Місюры гэтыя инструменты паспелі стаць звыклымі. Сталярным рамяством хлопец займаецца больш за 3 гады. Ён дзеючы чэмпіён рэспубліканскага конкурсу прафесійнага майстэрства па гэтай кампетэнцыі. У партфоліа дзесяткі вырабленых прадметаў мэблі рознай велічыні. На конкурс прыйшоў, каб абараніць ганаровы тытул. Будем еще раз стараться занять республику. Будем защищать как только можем. Вот. Волнение, конечно, всегда присутствует, но стараемся его как бы минимизировать. Сейчас выполняю чертеж для экспертов, а потом после сдачи начну уже работу с деревом. У абласным этапе конкурсу удзельнічаюць 6 чалавек, не толькі прадстаўнікі Віцебшчыны, а і навучэнцы пскоўскіх каледжаў. Гэта і абмен вопытам, і магчымасць паспаборнічаць з калегамі. Разам з юнакамі паказаць свае навыкі вырашыла адна дзяўчына, нягледзячы на юны ўзрост і недахоп практыкі, у планах разбурыць стэрэатыпы. Волнуюсь очень сильно. Самое сложное для меня это, наверное, царги, потому что надо делать на них шаблон. Это очень долго. Инструменты никакие не привозила, потому что мое все находится здесь. У меня есть пила. Мне интересно, мне нравится. Занимался подготовкой сам, то есть без помощи преподавателей. Табуреток сделал не миллиард, конечно, но достаточно, чтобы что-то сделать здесь. Очень развивает не только способности профессиональные, но и характер. Спачатку ўсе ўдзельнікі робяць чарцёж, а толькі потым пачынаюць вырабляць табурэт. На выкананне задання некалькі гадзін. Эксперты ацэняць трываласць і якасць прадмета мэблі па некалькіх крытэрыях. На внутреннее соединение, на все наружные размеры будем обращать внимание, потому что это сложно соблюсти их. Любая малейшая погрешность приведет к тому, что размер может быть погрешность до сантиметра. То, что уже не допускается. Допустимые погрешности до миллиметра. Павышэнне прэстыжу рабочых прафесій і прыцягненне моладзі ў вытворчы сектар эканомікі – галоўныя мэты конкурсу. Пераможца рэгіянальнага этапу прадставіць паўночны рэгіён на рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства, які ў маі пройдзе ў сталіцы. Сергей Іскол, Артём Варзоў, навіны, Віцебск.